У нядзелю 18 студзеня зноў сустракаемся на малітоўным перапынку. Сёння слухаем Евангелля паводле Лукі, раздзел 19, верша з 1 па 10. Гэта гісторыя сустрэчы, якая змяняе жыццё і адкрывае новы пачатак. Разважаннем дзеліцца грэка-каталіцкі святар айцец Ян Маісейчык. Аднаго разу Ісус праходзіў праз Ерыхон. І вось чалавек, якога звалі імем Закхей, і быў ён начальнік мытнікаў і чалавек багаты. І ён шукаў убачыць Ісуса, які ён, і не мог з-за натоўпу, бо быў малы ростам. І забегшы наперад, узлез на фігавае дрэва, каб убачыць яго, бо ён меўся праходзіць каля яго. І калі прыйшоў на гэтае месца, Ісус, глянуўшы, убачыў яго і сказаў яму: «Закхей, зыходзь хутчэй, бо сёння я мушу спыніцца ў доме тваім». І той паспешліва зайшоў і прыняў яго з радасцю. І ўсе, якія бачылі ўсё гэта, наракалі, кажучы, што ён увайшоў да грэшнага чалавека. А Закхей, стаўшы, сказаў Господу: «Господзе, вось палову маёмасці маёй я аддаю убогім, і калі каго абвінаваціў фальшыва, аддам учацвёра». Ісус жа сказаў яму: «Сёння сталася збаўленне дому гэтаму, таму што і ён сын Абрагама, бо сын чалавечы прыйшоў знайсці і збавіць тое, што было загінуўшы». Дарагія, калі мы слухаем гісторыю пра мытніка Закхея, можа падацца, што гэта звычайны аповед пра чалавека, які хацеў проста з цікаўнасці пабачыць Ісуса. Але калі ўгледзецца глыбей, у гэтым кароткім евангельскім эпізодзе разгортваецца цэлая драма чалавечага пошуку, прагнення і перамянення. Святы Ян Залатавусны кажа, што тыя, хто сапраўды любіць прыгожае, падобныя да людзей, што пакутаюць ад смагі ў пустыні. Як падарожнік шукае крыніцу сярод высахлай зямлі, так і чалавечая душа шукае сэнсу, шукае Бога, шукае сапраўднага жыцця. Закхей быў менавіта такім чалавекам. Знешні поспех і багацце не ўтаймавалі ягонай унутранай смагі. Ён быў малога росту, але не духу, бо не пабаяўся зрабіць тое, што выглядала недарэчным у вачах навакольных раззявак. Узлезці на дрэва, каб хоць краем вока ўбачыць таго, хто мог падараваць яму жывую ваду надзеі. Ягоны ўчынак – гэта вобраз кожнага з нас. Калі мы не саромеемся шукаць галоўнае, калі дзеля сустрэчы з праўдай гатовыя выйсці за межы звыклага і залезці на сваю, прызначаную Богам смакоўніцу. Паглядзіце, як дзейнічае прагненне праўды, якая робіць чалавека свабодным. Яно перамагае страх асуджэння, перамагае меркаванне натоўпу і нашыя ўласныя сумневы. Той, хто прагне, не думае, як ён выглядае збоку. Ён проста шукае крыніцу, а знайшоўшы, сквапна п'е ажыўляльную вільгаць, нягледзячы ані на страх, ані на кпіны, ані на пагарду і асуджэнне. Так і Закхей, ён шукае і знаходзіць, хоць ягоны пошук не быў заўважны для іншых. А калі сустракае Хрыста, не проста радуецца сустрэчы, але яго жыццё пачынае змяняцца. Смага становіцца пачаткам навяртання, а сустрэча з любоўю і спагадлівым стаўленнем абуджае яго да добрых учынкаў. Ён гатовы адпусціць тое, што раней здавалася важным, сваё дачаснае багацце дзеля сапраўднага жыцця. Вядома ж, сённяшняе Евангелле – гэта не толькі і не столькі пра Закхея. Гэта пра кожнага з нас, хто нясе ў сабе ціхае, але настойлівае пытанне. Дзе тая крыніца, што вызваліць мяне ад смагі і пошукаў? Дзе тое, што сапраўды насычае сэрца і робіць чалавека вольным ад асуджэння і меркавання натоўпу? І самае галоўнае – ад самаасуджэння і згрызотаў сумлення. Дзе тое адзінае, што чалавеку толькі і патрэбна ў жыцці
сярод той мішуры, што замяніла яму і Бога, і сэнс, і спатолю. Христос не праходзіць міма такой смагі. Ён заўсёды спыняецца, ён заўсёды падымае вочы і заўсёды называе чалавека па імені і кажа: «Сёння мне трэба быць у тваім доме». Дык, магчыма, самае важнае рашэнне сёння не проста праслухаць гэтую гісторыю, а дазволіць ёй стацца нашай уласнай. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Душа моя Бога, пакуль існуєш, спявай. Надея на князя зямнога не спакушае, няхай. Дух цела пакіне і ляжа, зямны уладару зямлю. Зробіцца планы няважны, намер роўны нулю. Шчаслівы той, хто у Бога надзею мае таму, не знікне яго дапамога, Бог верны слову свайму. Зняволеным вызваленне, сляпым аднаўляе зрок, слабых падымае з падзення, праведных любіць Бог. Зняволеным вызваленне, сляпым аднаўляе зрок, слабых падымае з падзення, праведных любіць Бог. Стварыў марскія, неба стварыў і зямлю. Прыгнечаных не пакіне, уратуе ад голаду. Ахоўвае чужаземца, бароніць сіротаў і удоў. Грэшных скрыўляе сцежкі, уладарыць навек вякоў. Зняволеным вызваленне, сляпым аднаўляе зрок, слабых падымае з падзення, праведных любіць Бог. Зняволеным вызваленне, сляпым аднаўляе зрок, слабых падымае з падзення, праведных любіць Бог. Зняволеным вызваленне, сляпым аднаўляе зрок, слабых падымае з падзення, праведных